Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках. Так званае паглыбленне інтэграцыі Беларусі і Расіі ў межах саюзнай дзяржавы, на якой настойвае Масква, пагражае стратай суверэнітэту нашай краіны. Такое меркаванне выказваюць эксперты не толькі ў Беларусі, але нават у Расіі. Пра тое, ці магчыма у выпадку, калі Мінск не захоча такога паглыблення інтэграцыі, сілавы прымус з боку Крамля, і да чаго гэта можа прывесці, ці будзе каму бараніць нашую айчыну, мы сёння пагаворым з маім адмысловым госцем у студыі. Гэта заснавальнік, стваральнік Белага легіёну Сергей Чыслаў. Добрый дзень, Сергей. Прывітанне. Сергей, я ведаю, што даўно вы не былі ў Беларусі, вымушаны жыць па-за межамі радзімы. Як даўно? І от што падштурхнула, якія меркаванні прыехаць зараз? Ну, вы ведаеце, лішне стараўся як бы так не напружваць сітуацыю, таму што, памятаеце, колькі год прайшло з моманту ўзнікнення справы легіёна. Это 17-й год быў ці? Так. То неяк так, неразумна было, як мне падавалася. А зараз паглядзеў, што як бы час вызначацца вельмі так паўстае рубом, скажем так, таму што ад таго, што мы будзем сядзець недзе на адлегласці, нават у блізкай адлегласці, але ж радзіме сапраўды пагражае вельмі рэальная небяспека. Прычым это не тое, што вот узнікшае як бы так раптоўна выпадкова, а зараз просто маем усе сімптомы абвастрэння. Сімптомы абвастрэння і пагроза для радзімы, на ваш погляд, з якога боку найперш ідзе? Так яно ішло заўсёды толькі з аднога боку. Тут варыянту то няма. Я разумею, вы как бы накіроўваеце нашы погляды з чаканнем небяспекі з боку, з усходняга боку, скажем так. Тым не менш, вот мы з вами даўно ўжо знаёмыя, і я адмыслова знайшоў нашу з вами размову, інтэрв'ю за 2015 год. Тады нават загаловак да гэтага інтэрв'ю мы далі такі: пагроза для Беларусі з боку Расіі змяншаецца. Што змянілася? Вот в 2015 годзе гэта была ўжо Украіна, канфлікт на Донбасе, і вы казалі, што пагроза з боку Расіі для Беларусі змяншаецца, а вот зараз вот як мяняецца сітуацыя? Што яе мяняе? Мяняе, ў першую чаргу, внутры расійскія ўсе гэтыя гульні, самі разумееце. Ні для каго не сакрэт, як бы з тых, хто хаця б трошку цікавіўся, што з часоў позняга Ельцына пастаўлена задача на мяккую інкарпорацыю Беларусі, Украіны, і калі ўдасца Казахстану. Мэта абсалютна як бы так уцямная, зразумелая. Для абслугоўвання такой вялізнай тэрыторыі, як мае Расія на сённяшні дзень, па-розуму трэба 300 000 народу. Таму яны як бы рупяцца, фактычна ідзе пытанне выжывання Расіі. Разумееце? Зараз да гэтага, скажем так, чаму ў 2015 годзе я лічыў, што небяспека зменшылася, таму што Расіі было яўна як бы так не да нас. Хаця зразумела, што і крэдыты, і грошы яны Лукашэнку давалі не здарма, а за тую работу па разбурэнні ўсяго нацыянальнага, што ён шчыра і праводзіў. Усведамляючы, это не усведамляючы, але ж ён таму і прэзідэнтам быў як бы так з дапамогай Расіі тут пастаўлены для таго, каб праводзіць менавіта гэтую лінію. Разумееце? У 2015 годзе, вельмі яскрава для ўсіх ужо стала пасля гэтых украінскіх падзеяў, што небяспека для нас рэальна існуе толькі з усходу. Усе астатнія, я не бачу, каму мы патрэбны на захадзе, і я слаба ўяўляю нейкую такую сітуацыю. А ўсход у іх это пытанне жыцця і смерці, разумееце? Чаму зараз ідзе абвастрэнне? Таму што зараз усе гэтыя пуцінскія гульні, Пуціну хочацца
Ну, яны ж мала чым адрозніваюцца. Пуцін і Лукашэнкі, яны дарваліся да ўлады, ім хочацца сядзець бясконца, разумееце, таму што яны разумеюць, калі яны адвальваюцца ад улады, это па-перш за ўсё яны рызыкуюць тымі фінансамі, якія яны, ну, выпадкова накалядавалі за гэты час, скажем так, да. І другое, яны рызыкуюць сваёй свабодай, таму яны абсалютна, як бы так, не хочацца ім адыходзіць ад вагароў кіравання, і яны робяць усё для таго, каб захавацца. І разумееце, от калі зараз гавораць пра тое, што Пуцін хоча застацца, Пуцін хоча, як бы адзін са сцэнараў, які яму падаецца больш актуальным, это якраз утварэнне этой саюзнай дзяржавы. По нашай інфармацыі, от наколькі ў Маскве сувязі, наколькі там генералаў дастаткова, як бы беларускага паходжання, як бы там не было. Так от сярод іх ходзяць такія чуткі, плёткі, я не ведаю, як кулуарныя называюцца. Інсайды. Хай будзе так, но. То яны лічаць, што ўтварэнне адзінай дзяржавы магчыма ўжо пад канец года. Гэтага? Да. Гэтага ці пачатак наступнага. Называюць пра варыянт адзінага эмісійнага цэнтру ў Піцеры, што яны дамаўляюцца, што прынамсі Пуцін даціскае. Пагавораць пра тое, што Пуцін даў гаранты Лукашэнку, што ўсё незаконна накалядаванае застанецца яму. Ну, тут, конечно, засмучвае, таму што Лукашенко ж ён вельмі інтуітыўны. І наўрад ці ён давярае таму, што гаворыць Пуцін, тым больш, убачыўшы, што сталася з сабратам Януковічам і з украінскім, скажем так, алігархатам, які падаўся на той бок. Так што рэальна зараз пагроза абсолютно рэальная. Узнікненне, я як закрану справу легіёна, яна не на роўным месцы ўзнікла. Я таксама доўга быў лічыў, што яна ўзнікла проста як адказ спецслужбаў на дармаедскія акцыі, тое, што народ выходзіць, што яны спалохаліся і вырашылі вельмі жорстка кагосьці пакараць. Ну, фактычна, да, ім удалося збіць эту хвалю за кошт арганізацыі справы Белага легіёна. Але там ёсць другая складовая, якая ўсё больш відавочнай робіцца, чым далей, тым болей. Разумееце, у нашых структурах, як бы, у нас ВКР, уласна, это военная контрразведка, і ўсе гэтыя органы, яны больш займаюцца, як бы, ім задача пастаўлена выкараняць усіх нацыяналістаў. Ну і змушаны яны рэагаваць на тых, хто надта проста засведчваецца ў сваёй прыхільнасці да рускага міру. Пры этом яны лічаць, што вельмі багата людзей, як, напрыклад, тыя ж два намесніка, што зараз аднога з іх знялі, яны ж абодва з Расіі, разумееце? Мы зараз гаворым пра намеснікаў дзяржаўнага сакратара Савета бяспекі. Яны абодва з Расіі, таму я абсалютна, я здзіўляюся, як так можна безглузда праводзіць палітыку, калі пагроза ідзе адзіны бок, які пагражае для нас, это Расія, і мець двух намеснікаў, якраз якія паходжаннем з Расіі. Я не антисеміт, не русафоб, але ж, просто, мне падаецца, это не вельмі разумным. На каго прэзідэнт збіраецца абапірацца, я не зусім разумею. Адзінае, хто будзе эту дзяржаву, калі што бараніць, это якраз нацыяналісты. Але ж нас пастаянна, як бы так, выпіхваюць, выштурхоўваюць, я не ведаю, сажаюць, закапваюць, што заўгодна, але ж каб мы не ўдзельнічалі ў гэтай гульні, разумееце? Так от, па апошняй інфармацыі, тое, што ўдалося сабраць, справа легіёна якраз інспіраваная больш Масквой. Так што это абсалютна не дармаедскія акцыі, яна была інспіраваная Масквой і інспіраваная з той логікі, як мы размаўлялі з камандзірам брыгады, які стаяў спачатку ў Крыму, і потым ён выйшаў, ён украінскі патрыёт, ён выйшаў, яго перадыслакавалі пад Данецк. І от шчырай прыватнай размове я кажу, чаму не стралялі ў Крыму? А кажу, мы псіхалагічна не былі гатовыя. Хто мог падумаць у нашай сітуацыі, разумееце, пра тое, што калі-небудзь украінцам прыйдзецца ваяваць з рускімі. Это падавалася, мы ж все з Савецкага Саюза, што называецца, выраслі, нас гадавалі тое, што мы тры галінкі аднога народу, там ўсё ж это асабліва ваякам это забівалася ў галаву, это невядома ў якой ступені. І раптам, разумееце, тут украінцам прыходзіцца страляць у расейцаў. Яны сапраўды не былі гатовыя.
добра запытаюся, а чаму ўжо пачаліся як бы баявыя дзеянні пад Данецкам? А там, кажа, з'явіліся нацыяналісты. І разумееце, калі ўжо пачынае той страляе ў той бок, з таго боку таксама нешта прылятае. Калі ўжо забіваюць, вот, напрыклад, таго, хто з табой побач, неістотна, ён патрыёт ці не патрыёт, але ж тут ужо ўключаюцца іншыя алгарытмы, ўжо пачынаецца рэальная вайна. Всё. Так вот, маё разуменне, якраз справу легіёна яны раскручвалі менавіта для таго, каб прыбраць вот этих вот патрыётаў з войска. Разумееце? Акрамя таго, што вот на паверхні, той же, колькі, я ўжо не памятаю, 28 чалавек было арыштавана. Апроч этого, человек 40 молодых офицеров наших тягала и военная контрвыведка. И больше того, я агучу эту информацию, она все равно вядомая у Скімколі. Мусіў разом з нами сидеть начальник отдела Совбеза. Абсолютно патріотичны, абсолютно разумны человек, які абсолютно быў на сваім месцы. Але ж якога менавіта вот этой рускамірцы, які сядзяць у нашым КДБ, Совбезе, якія ўдала скалупнулі, і іхняе месца занялі як бы так сваімі стаўленнікамі, разумееце? І от то, што зараз адбываецца, я не дуже так скачу, не? Не, нормально. Разумееце, якраз ідзе барацьба паміж вот этим вот умоўна кланам тутэйшых патрыётаў, якія там, ну, неяк так выкручваюцца, каб застацца, ну, каб не прыцягваць увагу, і прарасійскім кланам, які часам абсалютна як бы так нічога не выказвае, які спрабуе як бы так ствараць выгляд, што яны якраз асабіста адданыя прэзідэнту выключна і гатовыя за яго ісці да канца. Але ж от менавіта ад гэтага клана я адчуваю найбольшую небяспеку, таму што сярод іх дастаткова як бы вельмі моцных, скажем так, перакананых рускамірцаў, не выпадковых, якія там вот нешта заляцела, нешта рамантычна спадабалася, а менавіта вот якія тут праводзяць мэтанакіравана сваю лінію. Так вот, я не здзіўлюся, калі, разумееце, калі вот зараз з адстаўкай Тюріна, што магчыма вот якраз вот такі вот варыянт. Што это якраз прарасійскі вот гэты клан зачышчае. Я абсолютно скажем так, хотят... Чакайте, так Тюрина, ну, по неофициальной информации, Росбалта обвинувачивают у тесных сувязях с ФСБ. Так Орчакова яно яшчэ большае, ну. Это другі намеснік, і што? А яго чамусьці ніхто не кранае. Ён таксама з Расіі. Але ж яму удаецца як бы рабіць выгляд, што ён вот якраз адданы. Так что тут, ведаеце, тут усё это гульня, тут незразумела хто пра што. Плюс паглядзіце вот зноку па інфармацыі, што ідзе в Тюрін, да, што это як бы спроба перавароту, ну это ўжо ўсё гучала, як бы калі справа легіёна была. Тая ж самая аргументацыя для прэзідэнта была, тут тое ж самае са Тюріным, ну. Плюс да гэтага закідваюць, выводзяць на тое, што быццам бы яны это ўсё рыхтавалі пад, скажем так, пад Віктора Лукашэнку. То бок ідзе спроба фактычна і пасварыць бацьку з сынам, разумееце, каб адштурхнуць адзін аднога ад другога. Ну. Зноўку такі па інфармацыі, якая не на паверхні, але ж якую як бы так багата хто ведае ўнутры, это, ну, скажем, вот гэтыя маладыя афіцеры, патрыёты Беларусі, якія вот цягалі якіх па справе Белага легіёна, яны засталіся служыць толькі дзякуючы, напрыклад, пазіцыі таго ж Віктора Лукашэнкі. Не мне меркаваць, чаму ён так вырашыў, але ж, ну, дай Бог, што ўсё ж такі нейкае дзяржаўніцкае мышленне ёсць у чалавека, магчыма, з гэтай нагоды. Але ж сапраўды, у прынцыпе, з нашых, в асноўным, ну, хто вылецеў? Толькі вот са спецназа МЧС хлопец вылецеў, яго як бы так не прынялі. Ну, і пару чалавек, якія проста вырашылі ўжо не служыць, таму што, ну, стамляешься. Пастаянны ціск, пастаянная ўвага этой военной контрвыведкі, як бы асабліва каго, хто ведалі, што даўно быў сярод патрыятычнага кола. Мы перервемся на невелічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Нагадаю, што ў нас у гасцях заснавальнік Белага легіёна Сергей Чыслаў. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце, хутка вернемся.
Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Запрашаю на кароткі выпуск навінаў пры мікрафоне Ліза Кучаравая. Вітаю. БелАЭС плануецца запусціць у снежні сёлета. Пра гэта паведаміў еўрапарламентары экс-прэзідэнт Літвы Раландас Паксас. Сёння на прэс-канферэнцыі паведамляе ru.delfi.lt. 2 траўня Паксас наведаў Беларусі, сустракаўся з Аляксандрам Лукашэнкам. Сярод іншага яны абмеркавалі будаўніцтва АЭС пад Астраўцом, супраць якой актыўна выступаюць літоўскія палітыкі. Наконт будаўніцтва АЭС у Беларусі ён паведаміў наступнае, цытую: «Спыніць Астравецкую АЭС немагчыма, яе запусціць у снежні», заявіў на прэс-канферэнцыі Паксас. Ён дадаў, што прапанаваў Лукашэнку выклікаць экспертаў, якія ацэняць сітуацыю па бяспецы БелАЭС, і Лукашэнка яго падтрымаў, распавёў Паксас. Стаўка рэфінансавання і адсоткавыя стаўкі па аперацыйных рэгуляваннях ліквіднасці Нацбанка застануцца на цяперашнім узроўні. Такое рашэнне прынятае праўленнем Нацбанка па выніках паседжання сёння. Сёння стаўка рэфінансавання роўная 10%. У Нацбанку адзначаюць, што ў першым квартале сёлета рост інфляцыі паскорыўся. Гадавы прырост спажывецкіх цэн у сакавіку склаў 5,8%. Мяркуецца, што захаванне стаўкі рэфінансавання на цяперашнім узроўні дапаможа запаволіць інфляцыйныя працэсы. Карціну з дзвярыма турэмнай камеры на востраве Робін Нельсона Мандэла прадалі за $112 000. Яе выставіла на аўкцыён дачка былога палітвязня, экс-прэзідэнта Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі. Мандэла сам намаляваў гэтую карціну ўжо ў пенсійным узросце. Паглядзець, як яна выглядае, можаце на euraradыё.fm. Заставайцеся з намі. Euraradыё.fm. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы разам з маім госцем у студыі, заснавальнікам Белага легіёну Сергеем Чыславам. Мы абмяркоўваем сітуацыю, якая склалася з бяспекай у Беларусі. Сергей, вы сказалі, што па неафіцыйных звестках, якія ходзяць сярод высоких чыноў з пагонамі ў Маскве, ходзяць такія чуткі, што аб'яднанне нашых двух дзяржаў, ці, скажем так, паглыбленне інтэграцыі адбудзецца ўжо да канца бягучага года, ці, можа быць, на пачатку наступнага года. Як вы лічыце, няўжо ва ўладзе і асабліва кіраўнік Беларусі не разумеюць, што гэта азначае канец яго фактычна уладзе ў Беларусі? Ну, можа, ён разлічвае, што ён атрымае пасаду там нейкую і будзе гарантавана. Ну, в прынцыпе, як яны, скажем так, прагматычныя людзі, яны менавіта гэта яму і прапануюць, што яны гарантуюць тое, што вот гэтыя грошы, якія ён, паўтаруся, накалядаваў умоўна, што яны застаюцца яму, сям'я застаецца недатыркальная, ўсё застаецца добра, ён там займае нейкую пасаду, ён як бы так, Мавр зрабіў сваю справу, Мавр мае пайсці, да. Таму я не ведаю, адзінае, што можа спыняць Лукашэнку, это недавер да таго, што Расія парушыць вось гэтае абяцанне. Всё астатняе я не бачу чаму. Эканоміка пагаршаецца. Для таго, каб, скажем так, яна палепшылася, не было зроблена за гэты час нічога. Разумееце, тое, што яны тапталіся на месцы, там спрабавалі дрэваапрацоўку браць, вялікія крэдыты укладаць, яшчэ нешта. Насамрэч, это ж не тое ўсё, это касметыка. Глобальных стратэгічных, даруйце, ніякіх зменаў не адбылося, ніхто нічого не рабіў. Таму Лукашенко рэальна разумее, што далей з эканомікай будзе ўсё горай і горай. А паколькі ён турбуецца, даруйце, проста пра сваю асобу, а не пра народ, пра сваю ўладу, што, скажем так, што яго і стрымлівае, таму што ён асцерагаецца нават, калі атрымаўшы пасаду ў Расіі, напрыклад, якога-небудзь віцэ-прэм'ера, то не факт, што ён доўга ім астанецца там, разумееце, зноўку. Это ўсё яго стрымлівае.
Пагаворваюць таксама, дарэчы, про тое, што от сярод гэтых генералаў беларусаў пагаворваюць у Расіі про тое, што Лукашенко задаў пытанне, а што рабіць з нацыяналістамі Пуціну. Ну што Пуцін адказаў, это твои праблемы. Сам вырашай. І разумееце, тады як бы так вот цераз прызму вот этой інфармацыі абсалютна інакш тады ўспрымаецца ў той, што адбылося ў Курапатах. Тады тое, што адбылося ў Курапатах, можна расцэньваць як проста праверка мабілізацыйнай здольнасці нацыяналістаў. Не? Ну. Так што тут багата версій. Я не ведаю, што я спадзяюся, што заходні бок таксама прыкладае нейкія намаганні, разумеючы ўсю эту сітуацыю, таму што, ну, па ідэі ніхто не мусіць быць зацікаўлены ў ўзмацненні Расіі. Але ж, ну і тут ёсць свае, як бы так, нюансы. От вы ўзгадвалі 2015 год, мы, мусіць, якраз тады ў Таліне сустракаліся на Рубіконе, так? Так. Да. І от тады, уласна, там з Расіі быў гэты першы ягоны піаршчык, дарацца, хто там быў? Я ўжо прозвішча не памятаю, даруйце. І от... Маркедонаў или... Ну, былі, да. Да. Так от увечары, як бы так, пасля самога мерапрыемства мы сабраліся ў кафе, як бы так, пасядзелі з імі, так, пагаварылі. Яны тады ўжо, это 15-й год, яны ссылаліся на даклад нейкага вядомага ў іхніх колах амерыканца, на даклад 10-го года, дзе гаварылася пра тое, што Расія не вытрымае цяжар двух войн. На той момант 10-й год, як бы так, ну, нішто не прадбачыла тое, што Расія будзе мець дзве вайны. Яна іх мае зараз. І это ўсё да пытання, напрыклад, ці ведала ЦРУ пра тое, што Расія збіраецца захапіць Крым. Я, напрыклад, не маю адказу на гэтае пытанне дагэтуль. Я не здзіўлюся, калі яны скарысталі это просто, як даруйце, як заглотышу, як рыбакі гавораць. Ну? Далі заглынуць для таго, каб супраціўнік хутчэй захлынуўся. То бок я абсалютна не выключаю такія варыянты. А што будзе рабіць Лукашенко, ну вы ж самі разумееце, што я не ведаю, хто прыймае рашэнне, як прыймае рашэнне, якія зоркі там уплываюць на это, ці якія там, я не ведаю, калдуны з магамі, ці хто яго там кансультуе. Таму мы зараз фактычна атрымліваемся нейкімі закладнікамі. Нацыяналістаў душаць, працягваюць душыць, хаця пры гэтым, як бы нацыяналістам самім закідваюць думку ў галаву, што Лукашенко ёсць гарант суверэнітэту. Больш таго, я ад аднога з нашых чуў такое, што не будзе Лукашэнкі, не будзе Беларусі. То бок эта думка ўжо дайшла до такога ўзроўню. Ну, не тое, што Беларусі, а не типа вот тады хутчэй суверэнітэт можам страціць. Не, так там менавіта... Я ўжо такое чуў таксама. Да. Нехта ж вот это ўстаўляю, вот этой думкі распаўсюджвае, раскідвае, это ж не тое, што там вот хлопцы самі прыдумалі. Так што, ну, яны вядуць работу, але з чым это ўсё закончыцца, як бы абсалютна непрадказальна. Сергей, ўсё ж такі, ну, будзем меркаваць, што для Лукашэнкі захавання ўлады і недавер да абяцанак з Крамля яны ўсё ж такі пераважаць і не пойдзе ён на гэтую паглыбленне інтэграцыі і гэтак далей. Наколькі, на ваш погляд, існуе верагоднасць паўтора ў Беларусі, скажем, калі не крымскага, то донбасскага сцэнару? Такого силового сцэнару. Ну, вы ведаеце, складана стала для Расіі, таму што Расія пабаіцца санкцыяў. Як бы яны на ўнутраны рынок не закідывалі пастаянна ідэю той, што санкцыі былі вельмі карысныя для Расіі, насамрэч яны балючыя, яны вельмі так падточваюць іхнюю эканоміку. Таму, напрыклад, на такія жорсткія варыянты, я спадзяюся, яны не пойдуць. Другое, што нават, я скажу, сярод тых рускіх, якія як бы тут даўно ў нас жывуць, якія служаць і маюць як бы так вялізныя пагоны тут і як бы так уплыў, яны таксама на прыкладзе Крыма яны зразумелі, што калі прыйдуць рускія, то ім не будзе месца тут. Усі, хто ў Крыму, скажем так, вот на вялікіх пасадах, тыя, хто лічыў сябе, што мы вот рускія зараз прыйдуць, і мы тут будзем увогуле тут у кветках і шампанскім, фіхушкіх усіх выслалі к чортовой матері, куды ісці, блін. Камчатка, Чукотка. Рускія самі гавораць, што як ёсць такая пагаворка, здрада трэба ўсім, а здраднікі нікому. Яны разумеюць, што калі это людзі здрадзілі адзін раз,
то яны здрадзяць у другі раз, таму ніхто не збіраецца выкарыстоўваць вот этих вот Арчаковых і ўсіх астатніх, хто тут это самае з Расіі прыехаў сюды, і што іх хутчэй за ўсё вышлюць. Адзінае, што тут як бы так, вот гэтыя людзі могуць праводзіць сваю лінію толькі калі яны мэтанакіравана закінутыя сюды для вот этой работы, разумееце? А ўсе астатнія, напрыклад, ну, я маю кучу сяброў, якія это самае, ну, я даўно ж, калі шчыра, не зважаю на пытанне, хто якой нацыянальнасці, разумееце? Ёсць адэкватнасць і неадэкватнасці, наколькі цікава з чалавекам увогуле гаварыць. То я вот нават ад этих самих русских чую, што, кажам, мы ў адных акопах сядзець будзем, таму што мы разумеем, што нам месца не будзе, калі прыйдуць тыя. Вот гэтае мы ў адных акопах сядзець будзем. Наколькі яно ўсё ж такі шырокі такі настрой? Вот чаго чакаць па вялікому рахунку ад беларускай арміі, ад беларускіх сілавікоў, спецслужбаў, калі раптам вот давядзецца ў акопы? Разумееце, для таго, каб адкопы адбыліся, трэба жывыя людзі. Вот у чым сэнс. Нехта мусіць узяць на сябе ініцыятыву. Што зламала як бы расійскую гульню ва ўкраіне, это менавіта дабравольцы. Калі б не дабравольцы, то армія не была б гатовая супраціўляцца таксама, разумееце? Я вельмі спадзяваўся, я нават прызнаюся, я разглядаў варыянт. У нашых уладаў на сённяшні дзень ёсць такая методыка: спачатку пасадзіць, прыглядзецца, а потым паглядзець, дзе ў дзяржаве знайсці для іх месца, як і скарыстоўваць. Я калі шчыра спадзяваўся, не той, што спадзяваўся, а думаў, што магчыма, што нас правяраюць менавіта для таго, ўсё ж такі можна нас дапускаць, не можна. Па маёй інфармацыі, яны ўсё ж такі зрабілі выснову, што нармальныя, адэкватныя людзі, без гэтых занадта палітычных сіюмінутных гэтых жаданняў, людзі, якія разумеюць, што Беларусь это трошку больш, чым сённяшні дзень і сённяшняя улада, не ўлада. Ну, але ж, як бы так, ніякіх сустрэчных крокаў няма, не адчуваецца, не відаць. Хаця па розуму, вот у маім разуменні, у такой сітуацыі, як зараз, аднаўленне структуры было б вельмі неабходнае. Вы зараз пра Белы легіён. Белы легіён, ці, скажем так, каб не палохаць уже нікога, это магло бы адбыцца пад іншым брэндам, але што такая структура была б зараз вельмі патрэбная, то факт. Патрэбная Беларусі, але ці патрэбная на ўладзе? Да. Ну, мы адказалі на это пытанне. Вы сказалі пра вот досыць шырокую, па вашых словах, такую, скажем, паколькі пятая колона гэта апозіцыя, то я не ведаю, там шостая колона таких прыхільнікаў рускага свету, якіх дастаткова у розных структурах. Ці магчыма з іх боку чакаць нейкага дварцовага пераварота? У тым выпадку, калі Лукашенко на інтэграцыю не ідзе, а Крэмль на сілавы варыянт далучэння Беларусі не хоча ісці. І вот дварцовы пераварот. Ну, маім разуменні, якраз Бабіча для таго і прысылалі. Таму што, я не ведаю, адкуль пайшла думка, што Расія не зацікаўленая ў дэстабілізацыю Беларусі. Расія, па-моему, вельмі зацікаўленая. Таму што Лукашенко ёй быў патрэбны 5 гадоў таму, але ж зараз ён ёй ужо не патрэбны. Ёй жа патрэбны той, хто спакойна як бы так правядзе тое, што яна патрабуе, а не той, хто супраціўляецца ці сумняваецца. І таму я наадварот як бы асцерагаўся, што якраз роля Бабіча это ініцыяваць тут нейкія падабенства нейкага майдану, каб можна было потым сказаць, што ў Маскве, што мы ж ідзем чыста ратаваць братні народ, мы ж ніякія не злыдні, не акупанты, мы вот просто ратуем іх. Ад усіх гэтых каляровых рэвалюцый. Да, абсалютна. Ну, роля Бабіча, зразумела, падштурхнуць. Не істотна, Бабіч, не Бабіч. Ну, Бабіч, не Бабіч, да. Але вот наколькі вот на нейкія рашэнні, нават не рашэнні, на дзеянні здольныя тыя прыхільнікі рускага міру, якія там ёсць ва ўсіх структурах, там Саўбез, КДБ, там, я не ведаю, там розныя аператыўна-аналітычныя цэнтры, якія таксама па вялікаму рахунку спецслужбы і гэтак далей. Ну, ведаеце, это самае, ўсё ж такі іерархія, калі яна існуе, это вельмі небяспечна. Я назіраў доўга за рускай абшчынай, якая тут это самае у нас у Беларусі
па рэгіёнах яны працуюць, і назіраў, як адбывалася, калі вылучалі кандыдата, які, як бы так, я не скажу, што адпавядаў іхняму разуменню, лишь прынамсі вот на іхнім полі, ім проста давалі каманду сабраць за яго подпісы. І калі нават людзі на месцах пачыналі абурацца, што ну, типа, что он же слабый, он не такие, что мы тут фигней занимаемся. Им просто, як бы, тлумачили, что, кажа, вы каштоўныя, як канал. Калі трэба будзе, дадуць нармальныя кандыдата, і тады вам трэба будзе сабраць хутенька, нармальна ўсё зрабіць як след. Всё. Прычым, звычайна, ў такіх тых самых вот структурках дастаткова выпадкова былых прапаршчыкаў, афіцэраў спецназу, якія так разумеюць, як арганізоўваць, што рабіць. Уявім сабе сітуацыю, што у якой-небудзь, ну, я не ведаю, невялікі горад Віцебскай обласці, кшталту Славянска, заходзіць Гіркін-2. Якая будзе рэакцыя? З боку мясцовага мусу ніякай, шчыра. От наколькі мы ведаем, як бы, зрэз інфармацыі, наколькі, як бы, так з месцаў дакладаюць, то сярод мусаўцаў на вот этих рэгіёнах, асабліва ўсходніх, дык яны ж ездзяць, яны ж зараз працуюць, дзень яны тут працуюць, дзень яны ездзяць на расійскі бок. Тому што это дазволена зараз, то што ад іх чакаць, яны не будуць нічога рабіць. А тых, хто мог бы, якія вот якраз патрыятычныя афіцэры, іх стараюцца па максімуму выціснуць, выкінуць. Так что не ведаю, это такое, разумеете, такая лотерея, такое лёсаванне, якое на ўзроўні уже нацыянальнага эгрэгору, што называецца. Выжыванне нацыі. Ці знойдзецца хто, ці не знойдзецца, не ведаю, нейкі герой, які там выскачыць на месцы, то да, не, то... Шмат гавораць уже не один год про тое, што калі раптам што здарыцца, то бараніце краіну. Пойдуць найперш вот такія людзі, як вы, як Дашкевіч, якія ўжо за свае погляды і за сваю любоў да радзімы колькі разоў сядзелі за кратамі. Іншыя патрыёты, якіх пастаянна шчэмяць па ўсялікіх магчымых толькі выпадках і нагодах, а не вось гэтыя прыкормленыя там белыя Русі, БРСМы і гэтак далей. Як думаеце, вот чаму? Я таксама шчыра здзіўляюся, няўжо людзі не разумеюць, як бы, няўжо яны самі не былі ў камсамоле для таго, каб не разумець, што это ўсё для галачкі. Ну не будуць, рэальна это людзі не будуць. Ну, магчыма, сярод іх знойдуцца, сярод БРСМаўцаў таксама шчырыя патрыёты, якія прыйдуць, але ж яны мусяць прымкнуць усё роўна вот да тых, хто падыме сцяг і павядзе рэй, ўсё. Але ж такія мусяць быць, і яны, на жаль, я не бачу, каб яны маглі б адбыцца з таго боку. Мне б вельмі хацелася, канешне, каб той ж, напрыклад, Віктор Лукашенко, ну калі ён ўсё ж такі заводзіцца нейкае дзяржаўніцкае мысленне, ці той же Шмакей, я не ведаю, хто там у іх такі, скажем так, ну, маім разуменні, цвяроза мысліць. Ну, калі узгадываю, што трэба аднаўляць структуру, я разумею, што эта структура мае быць, скажем так, у дзяржаве патрэбная. То перабіраючы, я, шчыра кажучы, я губляюся, каму яна тут патрэбная. Ваше меркаванне, ўсё ж такі, чаго чакаць, якая будучыня? Коротка. Ну, давайте спадзявацца на пазітыў. Ну, ці прорвёмся? А дзе наша не прападала, калі шчыра? Все роўна, скажем так, мы ж самая незалежная краіна ў свеце, да якой нічого не залежыць. Это мусіць дадаваць аптымізму. Ну, за незалежнасць, як кажуць, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў заснавальнік Белага легіёна Сергей Чыслаў. Зміцер Лукашук працаваў у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Дзякуй, глядзіце і слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.